сябры. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ну, рассказывайте, як ваш день пройшов? Ой, мой выдатно. Я ўсё паспеў і пагуляць, і хатнія заданні зрабіць, і павячэраць. Ослик, ну навошта ты так хутка і гучна гаворыш? І много. Помолчи крыху. Я стаміўся цябе слухаць. Топа, ты захварэў? Чаму ты так вырашыў? Ну, ты нейкі раздражнённы. Ты не захварэў я, і не раздражнённы. Просто нічога не паспяваю. Не вучыцца, не гуляць, не спаць. Ой, нібы хтосьці ў мяне час крадзе. Як гэта час крадзе? А вось так. Я, напрыклад, толькі гульню пачну, гляджу, а ўжо чарга Яны на камп'ютары гуляць. Толькі пайду з Данікам у футбол паганяць, о, час дадому бегчы. Толькі сяду займацца, а ўжо трэба спаць класціся. Бедненькі ты. Ой, гэта яшчэ што? Са сном самая дрэнная справа. Я толькі ўвечары галаву на падушку пакладу, а тут раз будильник звініць. І зусім я, атрымліваецца, адпачываць не паспяваю. А як гэта можа быць? Кажу ж табе, хтосьці крадзе мой час. Пуслік, а давай прыдумаем, як мне дапамагчы. Я так доўга не пратрымаюся. Топочка, ну не засмучайся. Мы абавязкова што-небудзь прыдумаем. Я нічога не магу прыдумаць, бо ўвесь час спаць хачу. І ў мяне галава не варыць. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Касмічнае прывітанне, Топа і Буслік. Ой, добрый вечар, Эліна. Салют, касмічная балбатуха. Гэта ён пра мяне? Эліна, не звяртай увагі. Як добра, што ты з'явілася. Справа ў тым, што ў нас у пакойчыку завёўся злодзей. Які такі злодзей? Сапраўдны? О, магчыма, касмічны, як і ты. Цікава. І што гэты касмічны злодзей робіць? Ён час у Топы крадзе. Топа нічога не паспявае, ні хатні заданні рабіць, ні гуляць, ні нават адпачываць. Менавіта так. Толькі я пачынаю нечым займацца. Гэты злодзей да мяне нябачна падкрадваецца і ўвесь мой час нейкім хітрым прыборчыкам у мяне выцягвае. І я нічога не паспяваю. Жах які. Эліначка, дапамажы. Можа, ты ведаеш, што за тэхналогіі ў мяне час крадуць? Сапраўды, гэта падобна на нашы тэхналогіі, толькі наадварот. Як гэта? Ды вельмі проста. На нашай планеце кожны можа затрымаць час з дапамогай вось такога прыборчыка. Нічога сабе прыборчык. На наш тэлефон падобны. На самой справе гэта камунікатар, а яшчэ затрымлівацель часу. Дакладней, у ім усталявана праграма, якая дапамагае час крыху выцягваць. Як гэта? Ды вельмі проста. З дапамогай яго 1 хвіліна ператвараецца ў 2. І гэтак далей. Во! І гэта праграма дзейнічае толькі на вашай планеце? А? Чаму гэта? Я і на зямлі ёй карысталася, калі заданне Марса Нептунавіча не паспявала зрабіць. Эліначка, а можаш мне на тэлефон такую ж праграму усталяваць? Што за праблема? Нясі, усталюю і ў дадатак ахоўную сігналізацыю. А навошта Топу ахоўная сігналізацыя ў тэлефоне? Яна ж будзе шумець і мільгацець. А гэта спецыяльная сігналізацыя, бясшумная. Яна проста не дазволіць наблізіцца да Топы злодзеям, якія крадуць у яго час. Ой, Эліначка, ты моя збавителька. Зараз я хутенька за тэлефонам збегаю. Ой, які ж у вас цікавыя іншапланетныя тэхналогіі і складаныя, і патрэбныя, ратуюць ад тых, хто
хто крадзе час. Тэхналогіі ў нас сапраўды складаныя, але тых, хто крадзе час, на самой справе не існуе. Правда? Ты упэўнена? Абсалютна. А як жа ты Топа дапаможаш? Вельмі проста. Як мне ў свой час дапамог мой любімы настаўнік Марс Нептунавіч, калі ў мяне была такая ж праблема. У цябе была такая ж праблема? Думаю, многа хто лічыць, што яго час хтосьці крадзе. Але на самой справе за часам трэба сачыць і рацыянальна яго разлічваць. Гэта значыць планаваць, колькі часу адводзіць на гульні, а колькі на адпачынак? Менавіта так. А што ты усталюеш Топу на тэлефон? Гадзіннік і расклад дня. Бо калі Топа будзе за часам сачыць і планаваць яго, ён будзе бачыць, што час рухаецца звычайна, а не скача. Ага, і калі Топа ўсё расплануе як след, ён своечасова будзе класціся спаць, і яму будзе дастаткова часу, каб адпачыць за ноч, і прачынацца ён будзе бадзёрым і ў добрым настроі. Менавіта так. Эліначка, дзякуй табе, як добра, што ты да нас прыляцела. Вось, о, трымай мой телефон, Іліночка. І давай усталёўвай свае іншапланетныя праграмы, каб мяне больш ніхто час не краў. Дайце мне хвіліначку. Так, праграма усталёўваецца. Ой, а мы цябе за дапамогу аддзячым. Мультик покажем. Ой, дзякуй. Я зямныя мульцікі вельмі люблю. Давайте хутчэй глядзець. Давайте. О, Топа, твой телефон готовы. Ой, Ой, а гэта што? Сігналізацыя спрацавала. Злодзей, які крадзе час, недзе побач? не, Топа, тут на телефоне нешта іншае написано. А, гэта разумны гадзіннік, які я усталявала, нагадвае, што час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Якая цудоўная ў мяне праграма з'явілася. Шо, я пабег, каб ні хвіліначкі адпачынку не згубіць. А развітацца з гледачамі? Ну давайте толькі хутенька. Добрай ночы, сябры! І зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.